Гэта для простага беларуса гучыць наступным чынам. Збірай рэчы і з'язджай. І будзем сустракацца з табой на польскіх будоўлях. Да? Бо просты чалавек ўсё ж такі не бачыць сёння, як ён асабіста можа паўплываць на всю гэтую дзяржаўную махіну. Прывітанне. У эфіры Белсату перадача «Выбары про і контра». У ёй мы задаем пытанне патэнцыйным кандыдатам прэзідэнты. Ведучы Віталій Цыганкоў і Святлана Калінгіна і наш сённяшні госць Андрэй Дзмітрыеў. Добрый дзень. Прывітанне. Калі ваши дзеці задаюць вам пытанне: «Папа, кім ты працуеш?», што вы ім адказваеце? Нет, ведаеце, дзеці, дарэчы, зараз сучасныя, яны працуюць так: «Папа, ты працуеш дырэктарам, скажы, калі ласка». Вось, я кажу, што... Ну, я, дарэчы, зараз ужо яны пасталелі крыху, да, і я кажу ім, што я працую, я палітык, вось, і зараз я ім распавёў, што я іду в прэзідэнты. Ім гэта вельмі падабаецца, бо яны ведаюць, што калі я кудысьці там іду, яны мяне могуць пабачыць на постарах, там, да, дзе мы жывем, і па тэлевізору. І для іх гэта вельмі вялікае такое развлечение. Слава. Да, не, ну просто такі: «Во, папа», там, ну, зразумела, як бы такое дзіцячае. Вось, але малодшы Федзя недавно падышоў да мяне і сур'ёзна запытаў: «Папа, скажи, а прэзідэнт гэта такі самы главный директор?» Я кажу: «Ну, так, самый главный директор». Он такой: «Скажи, а если когда тебя берут, ты уедешь из дома?» Кажу: «Не, будем жыць тут». І ён так: «Ну, все, добра». І гэта вот яго неяк хвалявала, да? Але кажу, што занимаюсь палітыкай, кажу, што дапамагаю людзям. Свой род дзейнасці вы вызначаеце як палітыка. Да, я кажу, што дапамагаю людзям. Ну, мы в гэтай перадачы, напэўна, зададзім пытанні, якія вашы дзеці вам не задаюць. І першае з іх: вось чаму вы ідзеце? І з таго пункту гледжання, што на апошніх прэзідэнцкіх выбарах 2015 года кандыдатам ад «Гавары праўду» і фактычна адзіным альтэрнатыўным кандыдатам была Таццяна Караткевіч, прадстаўніца «Гавары праўду». Здавалася б, можна гэты палітычны капітал вельмі працягваць выкарыстоўваць. Яна набрала, паводле незалежных сацыолагаў, каля 20%, і можна было развіваць менавіта гэтую асобу в якасці патэнцыйнага кандыдата на будучыя выбары. Але тут бац, і ну не то, што нечакана для многіх, ну некаторыя сапраўды гэтаму здзівіліся. На гэтых выбарах ідзеце вы. Чаму? Ну, найперш трэба сказаць, што Таццяна узначаліла мою ініцыятыўную групу, то бок гэта ўсё адно камандная праца, і мы заўсёды казалі, што палітыка камандная праца, але мне падаецца яшчэ і таму, што Таццяна ў 2015 годзе шла з яскравым лозунгам «Мірныя перамены», да, за што нас шмат і крытыкавалі, але безумоўна ён спрацаваў для тых, як бы для каго мы гэта казалі. Мы бачым сёння, што ў пэўным сэнсе мірныя перамены спрацавалі, і шмат хто зараз пра гэта кажуць. В прынцыпе, ўсе альтэрнатыўныя кандыдаты стаяць на гэтай пазіцыі, да, што трэба неяк мірна дамагацца зменаў у краіне. Але з іншага боку, давайте будзем шчырамі, мірныя перамены і не спрацавалі. Бо мы бачым, што ўлада вось сваёй эвалюцыі, сваім развіцці проста ўпёрлась в сцяну, яна проста не можа дальше нічога рабіць. Да? Вынікі мясцовых выбараў, вынікі парламенцкіх выбараў мінулагодніх, так, яны паказваюць, што якраз такі ўлада сёння не хоча размаўляць ні з кім, акрамя сябе і як бы сваіх чыноўнікаў. Таму я іду сёння, бо бачу і адчуваю, як шмат людзей, якія да нас звяртаюцца, яны не бачаць для сябе ніякага выйсця. Яны бачаць, што іх проста ігнаруюць, што людзі, якія сёння працуюць у Беларусі, засталіся самымі неабароненымі. І вось для мяне, да, і вось я коротка, да, і я сёння іду, бо лічу, што трэба казаць пра гэтых людзей, пра інтарэсы гэтых людзей, і каб якія перамены ў Беларусі не былі, пра гэтых людзей не забыліся. Паспрабую як бы радзіць вашу логіку. Вот была Таццяна, она ажыццяўляла, увасабляла мірныя перамены, але па нейкай прычыне яна ўжо іх не ўвасабляе, бо змяніўся час, і вы ідзеце як больш што, як больш рэзкі, як больш радыкальны кандыдат па адрозненне ад Караткевіча? Мы проста ідзем з іншай павесткай. Я бы не сказаў тут рэзкі, радыкальны. Мы ідзем з іншай павесткай. Да? Мы сёння кажам гаварыць праўду, цаніць людзей, мяняць уладу. Гэта наш лозунг на гэтыя выбары. І гэта проста такое бачанне, у якім, мне падаецца, я сябе адчуваю больш утульна. Гэта не першая прэзідэнцкая кампанія, не ваша асабіста, але тая, у якой вы бераце ўдзел. Чым адрозніваюцца 10-й год, 15-й і вось сёлетняя кампанія? Ну, мне падаецца, што ўсім зразумела, што сёлетняя кампанія адрозніваецца палітызацыяй грамадства. То бок большым рашучым удзелам грамадства розных яго бакоў у выбарах і спробы праз гэтыя выбары
сапраўды нешта змяніць. Нават больш, чым 10-м? Нават больш, чым 10-м, я думаю. Безумоўна, ну, мы гэта бачым. Найперш, давайте будзем шырамі. Все ж таки ў 10-м годзе было шмат кандыдатаў, як і зараз, да, але не вылучаліся людзі, якія вось літаральна толькі і зараз былі там кандыдат, недзе пры ўладзе ці такі, да, з іншага боку, мне падаецца, што мы бачым сярод простых людзей, што мяне больш цікава, што яны больш гатовы выказвацца і больш гатовы падтрымліваць таго, хто адкрыта выказвае сваю нязгоду з тым, што робіцца сёння ў краіне. Што ў гэтай кампаніі для вас стала сюрпрызам? Ну, вы не чакалі, не прагназавалі, вы ж прадумвалі, як яно будзе. І вось, ну, ніяк не чакалі. Я думаю, што тое самае, што і для ўсіх астатніх. Гэта, мне падаецца, дзве рэчы. Першае, гэта тое, што будуць вылучаны кандыдаты, напрыклад, таксама, як і будуць вылучаны кандыдаты, якія проста, ну, мы не маглі прагназаваць, што яны вырашацца пайсці, так, і рызыкнуць. Бо Тыя, хто недаўна быў яшчэ пры ўладзе, эліце. там, пры грошах, да, вялікіх. З іншага боку, ведь цікава, ведь гэта першыя выбары за весь вось гэты час, калі мы не маем фактычна ніводнага, я б сказал так, нацыяналістычнага кандыдата. Ніводнага. Прыкладна ўсе кандыдаты больш-менш. Ну, Таболіч. Ну, добра, давайте. Я про людей, якія збіраюцца сапраўды там сабраць подпісы, да, і дайсці. Я не кажу маюць патэнцыял. Да, маюць гэты патэнцыял, да, бо ўсё астатняе гэта іншыя задачы, чаго іх абмяркоўваць. Але тут мне падаецца, што на сённяшні дзень мы бачым кандыдатаў, які некаторыя проста наўпрост. Ну, яны яшчэ не кандыдаты, я адразу удакладню. Патэнцыйны. Гэта складанасць, да, гэта патэнцыйнасць. Прэтэндэнты, да, які, напрыклад, наўпрост звязаныя з Масквой. Мы можам казаць, ці казала ім Масква, ці не казала, але мы разумеем, што ёсць гэтая звязка, так? Вось, і другое, мне падаецца... Гэта пра каго? Ну, я думаю, што зразумела, што калі чалавек, напрыклад, кіраваў Белгазпромбанкам, то ён звязаны з Масквой, так? Пытанне, якім чынам, да, пытанне, што гэта, але гэта сувязь ёсць. Вось. І, ў прынцыпе, калі вы паглядзіце погляды асноўных кандыдатаў сёння, яны не варожыя да Масквы. Прытым, што ўсе кажуць пра незалежнасць, усе кажуць пра гэта, але яны не такія, што давайте мы тут адрэжам, як бы, да, гэты бок беларускай знешняй палітыкі. Гэтага няма. Таму, мне падаецца, гэта, безумоўна, новае. Нешта новае такое, ну, чаго нельга было прадказаць. А то, што вось гэтыя, як іх зараз ужо называлі, цяжкавагавікі, ну, найперш Цыпкала і Бабарыка з'явіліся, гэта ў нейкім сэнсе, ну, пахіснула, скажем, адсунула вашу роль, маю на ўвазе себе, каб іх не было, то кандыдат ад «Гавары праўду» все-таки займаў бы, напэўна, больш увагі СМІ, прэсы, а цяпер вы, ну, не то, што на перыферыі, ну, не в першай тройцы, ясна, што вас як кандыдата і там і прэса, і нават грамадства заважаюць меншай ступені, чым Цыпкалу і Бабарыку. Вы адчуваеце гэта? Ну, пакуль што цяжкавагавікамі назвалі іх менавіта вы. Да, пресса. Ну, не толькі мы, галасаванне ў інтэрнэце паказвае, што ў іх найбольшыя працэнты. У інтэрнэце-то якраз такі гэта бачу, але я гэта не бачу ў пікетах. Мы ж стаімся побач, і ў прынцыпе да ўсіх падыходзіць аднолькава, акрамя, безумоўна, пікетаў Ціханаўскага. Гэта асобная палітычная з'ява, а у жыцці, вось то, што я бачу, да, я не бачу нейкіх такіх, што вось там стаіць чарга, а да нас не стаіць. Не, людзі прыходзяць прыкладна аднолькава. Я вось у кагосьці з валантэраў бачыў, што вось мы забралі за 2 часы 50 подпісаў. Ну, так збіраецца сёння ў любым пікеце. У тым ліку, скажу, таму што шмат людзей, які кажуць, мы будзем ставіць і падтрымоўваць усіх тых, хто сёння выступае за змены, за змену ўлады, як бы людзі проста выказваюць гэтую падтрымку. Таму, так, гэта пакуль ёсць у інтэрнэтах, но мы ў пачатку гонкі. Да, казаць пра, паглядзім, хто дойдзе, па-першае, у другі тур нашых выбараў, гэта рэгістрацыя, да, гэта важны момант. Вось, і што будзе там? Мы робім сёння ўсё, каб людзі, якія нас падтрымоўваюць, яны заставаліся з намі, і мы бачым гэтую падтрымку. Я вось вам распавядаў перад перадачай, як мы адчынілі гэтую форму онлайн-заявак, да, і атрымалі 3000 заявак. Ну, мы задаволены гэтым. Гэта тое, што будзе юрыдычна ўсё нармальна, вы лічыце, вот з гэтай формай? Так, бо... Цэнтр выбаркам не можа там, скажем, назваць, што гэта не адпавядае заканадаўству? Не, бо людзі проста нам пакідаюць заяўку, і пасля з імі звязваюцца нашы кол-цэнтры, а пасля гэтага валантэр, які мае пасведчанне, ён ідзе і фізічна збірае подпісы. Таму не, гэта добра працуе,
І я пакуль што, мне падаецца, як бы казаць, што вось, ну яны там апярэдзілі, ну добра, мы яшчэ дагонім. Андрэй, але ў мяне такі эфект дэжавю. У мяне такое адчуванне, што усе гэтыя прамовы я ўжо чула у 10-м годзе, потым у 15-м. Цікавасць людзей, гатоўнасць людзей да альтэрнатывы, гатоўнасць людзей паставіць подпісы, стомленасць ад Лукашэнкі, і ўсё гэта нічым не заканчвалася. То бок, вось все праходзіць як і трэба на выбарах, вылучэнне кандыдатаў, нейкія дыскусіі, збор подпісаў, галасаванне, і потым у апошні дзень высвятляецца выбараў няма. Вось у гэтым сэнсе па вашых адчуваннях ці будзе нечым адрознівацца сёлетняя кампанія. І калі не, то чаму вы ідзіце на гэтыя выбары? Ну, найперш, я не згодны з тым, што гэта нічым не скончывалася. Па-першае, я лічу, што сам па сабе набор падтрымкі грамадства, да, гэта не справа аднаго дня, і мы бачым нават не справа 5-годкі і 10-годкі, асабліва ў аўтарытарных рэжымах. Таму тое, што сёння адбываецца, гэта таксама, таму што быў і 10-й, і 15-й год. Па-другое, ну, дзіўна казаць, што нічога нічым не скончывалася, напрыклад, у 10-м годзе, калі ўсё ж такі людзі выйшлі. Да, не хапіла моцы, да, там, але людзі выйшлі. Я маю на ўвазе не скончылася ў плане выбараў, змены ўлады. Да, тое, што былі наступствы, І конечно. 15-й год, да, я нагадаю, што пасля 15-го года 2 чалавекі трапілі ў парламент, ну і пачалася нейкая надзея, што можа вось такім мірным шляхам, да, будзе транзіт улады. Таму не, наступствы былі. Кепскія, добрыя, але яны, безумоўна, заўсёды былі, і вынікі былі ўдзелу. Таму ці будзе гэта зараз, для мяне асабліва такім маркерам будзе, колькі чалавек прыйдзе ў назіранне. Вось гэта, мне падаецца, вельмі выразна пакажа. Калі мы пабачым, што ў назіранне пайшлі сапраўды масава людзі, то бок яны гатовы, і ведаеце, нават не толькі подпіс паставіць, да? А яны гатовы нават для такого простага законнага, але шляху свайго ўдзелу ў выбарах, то мы можам чакаць і больш сур'ёзных зменаў. З іншага боку, я скажу, што мне все ж таки падаецца, што нарэшце трэба скончыць жыць тым, што вось абавязкова ў дзень выбараў нешта павінна прайсці, і калі нешта не прайшло, ці не прайшло так, як мы хацелі б, да, все, выбары, там, не патрэбна іх удзельнічаць. Выбары не скончваюцца 9 жніўня. Так? Трэба глядзець нарэшце на гэты працэс, як менавіта на працэс, якім мы, як грамадства, набіраем вагу. Таму для мяне таксама перамогай будзе, калі 10 жніўня тыя, хто сёння аб'явіў, што яны пайшлі ў палітыку, застануцца ў ёй без крыві, без пасадак, то бок людзі ўбачаць, што можна ўдзельнічаць у палітыкі, але яшчэ больш, калі людзі, якія прыйшлі сёння падтрымоўваць усіх кандыдатаў, і мяне, і ўсіх астатніх, таксама застануцца ў палітыкі, разумееце? Не сыдуць з яе, скажуць, все, а будуць далей падтрымоўваць сваіх кандыдатаў. Вось тады мы пабачым сапраўды змены, і можна будзе не чакаць там новых выбараў, да? Але зараз казаць, што вось менавіта 9 павінна нешта адбыцца, мне падаецца проста заўчасна і апасна. Небяспечна. Скажем мягка, сваіх прыхільнікаў, сыходзячы з вашых слоў, ну, на плошчу, ці то, што называецца плошчай, вы заклікаць не маеце намеру, ці я правильно зразумеў? Ну, я ўжо шмат пра гэта казаў, я думаю, вы мою пазіцыю ведаеце. Я лічу, што ў сённяшняй сітуацыі вось заклікі на плошчу і такая арганізацыя плошчы можа быць вельмі рызыкоўнай і для людзей, і для краіны. Іншая справа, што калі людзі захочуць выйсці на плошчу, то іх не трэба будзе заклікаць, яны самі выйдуць туды. Мы ў баку тады, конечно, не застанемся. Ну, і тут мы выходзім на тое, што вы ўжо назвалі фенаменам гэтых выбараў, на ціханаўскую прэтэндэнтку і пікеты. Падаецца, што якраз туды, на гэтыя пікеты, прыходзяць тыя, хто хоча пратэсту, а не выбараў. Ці у вас іншае адчуванне? У чым фенамен? Мне падаецца, што сёння да ўсіх кандыдатаў, не толькі да Ціханаўскага, я гэта бачу па нашай кампаніі, прыходзяць людзі, якія хочуць пераменаў і хочуць гэта неяк выказаць. Подпісам, падтрымкай. Так, людзі нам пішуць, давайте мы вам будзем абтэлефаноўваць гэтых базу, там вельмі розныя рэчы. Мне падаецца, што сёння проста большая колькасць людзей у краіне, якія гатовы нейкім чынам выказаць падтрымку тым, хто змагаецца за змены і ў тым ліку і за іх інтарэсы, так, і ў тым ліку і нам. І ці гатовы яны да больш рызыкоўнага пратэсту, мы не ведаем,
бо пакуль што не было такіх магчымасцяў гэта пабачыць. Да? А пакуль трэба все ж таки трэба просто выстроіцца ў чаргу і чакаць. І цябе ў гэтай чарзе не б'юць, да? І цябе ў гэтай чарзе нічога не робяць і кажуць там все цудоўна. Таму мне падаецца, яшчэ раз я кажу, зараз не час такога брутальнага пратэсту. Зараз час збірання гэтых камянёў, збірання гэтай грамадскай падтрымкі. Ну, это вось ваша позиция, але я в рамках нейкай дыскусіі, вось мы гадамі там журналісты з экспертамі, там з эканамістамі абмяркоўваем, ці будзе Александр Лукашенко праводзіць рэформы. Асабліва, дарэчы, пасля сапраўды 15-го года это вельмі так актыўна абмяркоўвалася, здавалася, няма ніякага выйсця, бо трэба. Ну і упіраюцца нават тыя эксперты, якія тады в 15-м говорили, што будзе, зараз прызнаюць, да, мы памыляліся, не праводзіць ён эканамічных рэформаў, не дае больш дазволу свабоды эканоміцы, тым больш не кажам пра палітычныя і нейкія павелічэння правоў чалавека. І вось людзі это бачуць гадамі, і як яны тады ўспрымаюць гэты лозунг мірных пераменаў, калі з іхняго пункту гледжання ён пусты. Улада не ідзе на мірныя перамены, яны могуць адбыцца толькі пасля змены ўлады. Вот такая логіка. Ну, я не вельмі зразумею ваше пытанне, Віталь. Вы мяне ж Чым тады лозунг мірных пераменаў, калі ўлада на перамены не ідзе, Бессэнсоўны Так, просто. але без змены ўлады не Лозунг- можа быць пераменаў, вот і ўсё, вот логіка. лозунг на мірныя перамены, гэта ж, па-першае, я яшчэ раз нагадаю вам, што я сказаў у пачатку інтэрв'ю, што мы зараз ідзем з іншым лозунгом. Як вы его сфармулявалі? Вот, добра, паўтару. Яшчэ раз. Гаварыць, Гэта да, тры. гаварыць праўду, Правду. цаніць людзей, Да. мяняць уладу. Да. Да? Па-другое, я хочу сказаць, што лозунг мірныя перамены спрацаваў на пэўны момант. Але калі ён спрацаваў, улада пабачыла, што яна не гатовая нават да гэтага. То бок мы тады дамагліся пэўных рэчаў. І гэта, дарэчы, было не толькі ў палітыкі, я не толькі кажу пра двух дэпутатаў, была ж папытка гэтай лібералізацыі эканомікі. Але яны проста не гатовы ісці далей. Так, і таму зараз трэба ўжо па-іншаму казаць, па-іншаму штурхаць. Але гэта была яшчэ і лозунг надзеі ў той час. Бо мы казалі людзям, паслухайце, не трэба з'язджаць з краіны. Бо тое, што кажаце вы, Віталь, гэта для простага беларуса гучыць наступным чынам. Збірай рэчы і з'язджай. І будзем сустракацца з табой на польскіх будоўлях. Да? Бо просты чалавек ўсё ж такі не бачыць сёння, як ён асабіста можа паўплываць на всю гэтую дзяржаўную махіну. І адзіна яго выйсці, мы гэта ж бачылі, вось пакуль мяжу не зачынілі, да? Адзіна яго выйсці, гэта з'ехаць. Не, мы бачым, гэтыя простыя людзі ідуць на пікеты Ціханаўскага, вось чаму. Спачатку на часовую працу, а пасля перавесці сям'ю. Я ўпэўнены, зараз калі адчыніцца межа, мы зноў гэта ўбачым, але зараз у нас будзе яшчэ і хваля белай іміграцыі. Гэта хваля іміграцыі дактароў пасля вось таго сорама, які ўлада зрабіла. Да? Таму мне тое, што вы кажаце, я з гэтым як бы не згодны ў такім пастановке пытання, бо яно не пакідае месца для людзей, што яны могуць сёння рабіць. Мы кажам, удзельнічайце ў палітыкі, і тады будзе ўлада мяняцца. І тады гэтыя змены адбудуцца. Пакуль вы проста чакаеце, пакуль вы бачыце, што гэта зробіць нехта іншы, да, нам усім застаецца толькі з'ехаць. Я з'язджаць не хачу, і в пікетах я кажу, у меня 3 сыны, да, адзін зараз у арміі, а вось малодшы пойдзе наступным годам у школу. Я хочу, каб яны жылі тут. І гэта моя галоўная тлумачыла, мотивацыя. чаму людзі стаяць сотнямі людзей в тым жа Гомелі у пікетах Ціханаўскага, а не ў іншых кандыдатаў. Бо людзі зараз ужо больш радыкальныя, чым палітыкі, якія, магчыма, хочуць іх прадстаўляць. Вот моя думка. Пабачым. Ну, я не ведаю, слухайце, мы вось за першы тыдзень збора подпісаў, да, праз розныя каналы сабралі каля 20 000 подпісаў. Гэта рэальная падтрымка, гэта рэальныя подпісы. Можа, нашы людзі, якія нас падтрымліваюць, яны проста не гатовы, напрыклад, выходзіць на вуліцы. Гэта ж таксама трэба разумець, так? Але яны ёсць, яны выходзяць з еўраопта, лічаць, колькі ім засталося да іх заробку, і пры гэтым яны зразумеюць, што яны нічога не набылі, акрамя проста прадуктаў харчавання. І яны падыходзяць ставіць свой подпіс за нас. Яны там пішуць, давайце, прыйдзеце да мяне, я паставлю подпіс, бо я хачу жыць па-іншаму. Яны нічым не горшыя, чым тыя, хто выходзіць у чэргі да Ціханаўскага. Я баюся просто, што тут ёсць рацыя і ў вас, таму што людзі ў пэўны момант спадзяюцца, потым расчараванне, і чалавек з'язджае з краіны. Вы ім далі надзею на мірныя перамены, без змены ўлады не адбываюцца гэтыя мірныя перамены, і людзі ўсё роўна з'едуць. Так што, так ці інакш, мы упіраемся ва ўладу. Зараз вы
новые лозунги высунули. Ну и я возьму «Говори правду». Зараз с коронавирусом вы збирали подписы, вы ходили у Министерства аховы здароўя, адносілі гэтыя подпісы. Вы спадзяецеся, што гэта неяк паўплывае, што нам скажуць праўду? Мы больш такое, я зараз у кожны горад, куды прыязджаю, мы зрабілі гэты плакат з тысячамі гэтых імёнаў, так, і мы там пляскаем уладкі дактарам і нагадваем такім чынам уладзе, да, што яна ім абяцала, што яна павінна выканаць і перад дактарамі, і перад людзьмі на сённяшні дзень. Ведаеце, я, па-першае, шчыра лічу, што мы павінны дамагацца, каб дактары атрымалі тое, што ўлада ім павінна. І гэта мы можам зрабіць. Што тычыцца лічбаў, мне падаецца, што гэта яшчэ важна казаць і грамадству, што паглядзіце, што адбываецца. Да, ведаеце, для мяне гэта заўсёды было як бы незразумела, але я как бы і разумеў. Вось калі столькі, напрыклад, настаўнікаў, які ўдзельнічаюць у падліку галасоў, падлічваюць галасы і потым маўчаць. Давайте скажем шчыра, у Беларусі, дзе няма дэмакратыі, не было ее фактычна там ніколі, да, людзі могуць не лічыць гэта пытаннем ці праблемай для сябе. Але тут Здароўе. Тут просто нас паставілі перад вынікам. Вось зараз літаральна дзяцей саджаюць у класы, каб яны здавалі іспыты. То бок дзяржава для сябе зрабіла ўсю абарону. Я калі прыйшоў у Міністэрства аховы здароўя, яны мяне не пусцілі далей. Яны кажуць, не, у нас же коронавірус, таму кідайце зараз в какую-то скрынічку, да? Але пры гэтым яны саджаюць сотнямі зараз нашых дзяцей разам і кажуць, гэта ўсё нармальна, так? Таму, безумоўна, безадказнасць, нахабнасць дзяржавы ў гэтым падмане, яна проста небяспечная для нас, для людзей, і пра гэта трэба казаць, каб людзі не забыліся пра гэта. Бо я ўпэўнены, што гэта зараз таксама вядзе да вось гэтай палітызацыі і змену ў грамадстве. Да мяне шмат, дарэчы, людзей у пікетах падыходзяць, якія кажуць две рэчы. Ставлю подпіс за вас, бо бачылі, што вы дапамагалі, нешта рабілі, а другое, ставлю подпіс, бо вось я ўсё прабачаў. А вось гэта, як бы, я не магу прабачыць. Да. У нас напрыканцы праграмы «Бліц». Гэта 5 кароткіх пытанняў, яны для ўсіх аднолькавыя. Кароткі адказ, адпаведна, можна тлумачэнне. Першае пытанне такое. Каму б вы далі званне Героя Беларусі? Я б даў сёння, шчыра кажу, всім беларусам, якія не з'ехалі, якія застаюцца тут і спрабуюць тут выжываць і сапраўды нешта спрабуюць рабіць. Вось гэта, мне падаецца, сённяшнія ўсе героі Беларусі. Шырокі жэст. Другое пытанне, чый Крым? Я асабіста лічу, што Крым украінскі, але не бачу, як мы на гэта сённяшні дзень можам уплываць, і лічу, што ўвогуле не будзем, мы на гэта не ўплываем. Іду прэзідэнты, каб ворша наша засталася беларускай, там засталіся людзі. Бел-чырвона-белы ці чырвона-зялёны? Вы ведаеце, а я лічу, што гэта пытанне больш не існуе. Бо раней, калі змянілі на рэферэндуме 95-го года сцяг, мы лічылі, што вось ёсць сцяг Лукашэнкі, ягоны, Беларусі, умоўна кажучы, да, чырвона-зялёны. І сцяг нацыянальна арыентаваны, Беларусі бел-чырвона-белы. Але давайте будем шырымі. Зараз на сцягу Лукашенка ёсць толькі гэта проста белае полотно, дзе напісана залатымі літарамі Лукашенка. А людзі, якія былі і пад тым, і пад іншым сцягам, засталіся проста цалкам у баку. Яны не патрэбныя сёння гэтай уладзе. І калі мы кажам цаніць людзей, мы ў тым ліку кажам, што, ведаеце, мы цанім усіх. Саюзная дзяржава ці Еўрасаюз? Пазіцыя «Гавары праўду», якую я прадстаўляю, даўно акрэслена. Мы выступаем за рэальнае набыццё нейтралітэту. Гэта азначае, што мы лічым, што трэба рэальна зрабіць план, дамовіцца, у тым ліку з Расіяй, нармальна дамовіцца, без канфліктаў, да, без рэзкіх рухаў, але сказаць, слухайце, вось цягам 20 год мы будзем будаваць нейтралітэт. Вось такімі шляхамі вы можете да гэтага падрыхтавацца. Безумоўна, лічу, што трэба ўдзельнічаць у эканамічным звязі, які мы зараз знаходзімся, еўразійскім звязі, ён нам патрэбны на сённяшні дзень. А што тычыцца Еўропы, трэба развіваць стасункі нармальныя, каб мы атрымалі і прэферэнцыі да выхаду на гандаль, таму так, будаваць сваю незалежную дзяржаву. Чым скончацца выбары? Я спадзяюся перамогай людзей без крыві. А як гэта будзе выглядаць, мы пабачым. У эфіры Белсату была праграма «Выбары пра контра». Мы знаёмім вас з тымі, хто ўдзельнічае ў прэзідэнцкай гонцы. Сёння наш госць Андрэй Дзмітрыеў, а ў студыі працавалі Віталь Цыганкоў і Святлана Калінкіна. Заставайцеся з Белсатам.